Крапивка моя, жучеливая, крапивка моя, жучеливая. Ай! Ой! Что за пекушка? И откуль ты толькі взялася? Вакол жа цивілізація. А можа, гэта не випадковість? Можа, крапива сама не знайшла, каб розказати свою історію? Історію? Гэта ж звычайнае пустазелле. Пустазелле? Я сапраўдны культурна-гістарычны феномен Беларусі. Жывая нітка ў палатне беларускай культуры, сімвал стойкасці, здароўя і творчасці. На працягу стагоддзяў шырока выкарыстоўваюся чалавекам у розных сферах жыцця, ад кулінарыі і медыцыны да тэкстыльнай прамысловасці і сельскай гаспадаркі. Ось яно што, а мы і не ведалі. Нарэшце, запрашайце мяне на сваю прэзентацыю. Ці такі будзеце ад пякучкі трымацца на адлегласці? Даруйце за неведанне і халодны прыём. Дазвольце прадставіць галоўную гераіню нашага творча-даследчага праекта «Крапиву». І наш праект «Крапива Экашин». Або незвычайны расказ пра тое, як крапіва можа ператварыць простага чалавека ў чалавека, які апрануты ў гісторыю. Каб паказаць, як звычайная крапіва можа стаць сімвалам экалагічнай моды і творчасці, мы прайшлі некалькі этапаў. Спачатку мы вырашылі правесці апрос сярод навучэнцаў, педагогаў і бацькоў цэнтра, каб вызначыць, што яны ведаюць пра крапіву. У выніку для 68% крапіва з'яўляецца пякучым пустазеллем, 27% дадавалі крапіву ў ежу і выкарыстоўвалі ў якасці выглядзе шампуня для валасоў і ў якасці лекаў. І толькі 5% чулі, што з крапівы можна рабіць ніткі, і ніхто не ведаў пра дэтальны працэс апрацоўкі. Вынікі наглядна паказалі нам існуючы разрыв у ведаў паміж пакаленнямі. Менавіта гэта стала галоўнай матывацыяй для нашага даследавання. Не толькі даведацца пра крапіву самім, але і вярнуць гэтыя веды ў культурны абарот. Наведаўшы Жлобінскі гісторыка-краязнаўчы музейны комплекс, мы сутыкнуліся з выклікам. У нашай мясцовасці нам не ўдалося знайсці носьбітаў традыцыйных ведаў, майстроў або сведкаў, якія маглі перадаць нам навыкі працы з гэтай раслінай вусна або на практыцы. Каб кампенсаваць гэты недахоп, мы разбіліся на творча-даследчыя групы для збору інфармацыі па наступных раздзелах. Гістарычнае значэнне крапівы і яе практычнае выкарыстанне, месца ў міфалогіі, абрадах і павер'ях, крапіва ў беларускай культуры. У ходзе прадзеленай работы мы дазналіся. Крапіва – вітамінны прадукт. Маладыя парасткі і лісце крапівы – аснова для зялёных супоў, салатаў, начыння для піражкоў. Кроваспыняльны сродак, дзякуючы высокаму ўтрыманню вітаміна К, спрыяе згортванню крыві. Адвары і настойкі з крапівы. Традыцыйны сродак для ўмацавання карэння валасоў. У міфалогіі, абрадах і павер'ях лічылася, што крапіва абараняе дом ад злой сілы, ведьмаў і злых духаў. Е клалі пад парог, каб нячысты не пераступіў. А ці ведалі вы, што крапіву выкарыстоўвалі як сімвалічнае лячэнне ляноты? Калі дзіця сачкавала, яму маглі падкласці крапіву ў адзенне або на стул, каб абудзіць стараннасць. Археалагічныя знаходкі пацвярджаюць, што нашы продкі выкарыстоўвалі кудзелістыя расліны, такія як лён, каноплі і крапіву для вырабу вяровак, сетак, тканін і абутку. Гэты працэс дазваляў стварыць разнастайныя прадметы побыту, неабходныя для паўсядзённага жыцця. Паводле этнаграфічных запісаў старажылы згадваюць, што з крапівы круцілі вяроўкі, рабілі халсціну грубую. Вырабы з крапіўнага валакна былі распаўсюджаны аж да 19 стагоддзя.
Прааналізаваўшы інфармацію, мы вырашылі рэканструяваць старажытны працэс стварэння валакна з крапівы, крок за крокам. Галоўнае ў гэтай справе правільна нарыхтаваць сыравіну. Збор крапівы праводзіўся ў канцы жніўня, пачатку верасня. Для атрымання валакна мы ўзялі доўгія адзервянелыя сцёблы крапівы двудомнай, ачысцілі іх ад лісця і высушылі. Не дамнеш мяккай, дык не возьмеш пралкай, гаворыцца ў прыказцы. Абработку пачыналі з абмінання трасты ў спецыяльных мяліцах, але мы абышліся звычайнай скалкай, аддаючы перавагу ручному методу апрацоўкі. Асцярожна зрэзалі валокны ножом зверху ўніз. Трасту яшчэ раз прасушылі, пацерлі валокна адзін об адзін. Паступова дробныя запручавання адпадалі, надаючы валокнам чысціню і шаўкавістасць. Атрымалі мычку, гэта падрыхтаваныя да расчосання валокны. Выбралі самыя доўгія валокны, акуратна прачэсваючы невялікую колькасць мышкі грэбнем для валасоў. Трэба прасоўвацца ад канца пушка да сярэдзіны. Працэс доўгі. У выніку атрымалі кудзелю прыемнага зялёнага колеру. З атрыманай кудзелі зрабілі валакно. Для гэтага трэба рукі намачыць вадой і скруціць нітку. У выніку з 3,5 кг крапівы мы атрымалі усяго 30 грам або каля 3 метраў крапіўнай ніткі. А так як крапіва лічылася раслінай, якая адганяе зло і няшчасце, то вырашылі сплесці з атрыманых нітак пякучы амулет. Такім чынам атрымалі не проста ўпрыгожванне, а моцны сакральны прадмет, які нясе ў сабе агністую сілу прыроды. Пасля гэтага этапу прыйшлі да высновы, што натуральная нітка з крапіўнага валакна вырабляецца вручную шляхам працяглай і складанай працэдурай. І, нягледзячы на сваю прывабнасць з пункту гледжання экалагічнай чысціны і эстэтыкі, традыцыйныя тэхналогіі маюць значныя недахопы. Нізкая прадуктыўнасць працы, працаёмкасць усіх этапаў перапрацоўкі, складанасць атрымання тонкай і раўнамернай ніткі. Але у наш час прамысловасць асвоіла выпуск крапіўнай ніткі, якая захоўвае унікальныя прыродныя характарыстыкі зыходнай сыравіны, але пазбаўлена недахопаў традыцыйнага падыходу. Выкарыстанне прамыслова вырабленай крапіўнай ніткі істотна спрашчае працу, дазваляючы ствараць разнастайнае ўпрыгожванне з мінімальнымі выдаткамі часу і намаганняў. Мы таксама вырашылі пайсці далей і, выкарыстоўваючы сучасныя тэхналогіі вытворчасці крапіўнай ніткі, стварыць калекцыю адзення з элементамі пякучых аксесуараў пад назвай «Спляценне традыцый», у якой паспрабавалі спалучыць сучасныя формы з народнымі матывамі і экалагічным матэрыялам. Сёння крапіва ўвайшла ў нашу залу не ў выглядзе адвару ці кашулі з мяшка, а як элегантны аксесуар, як творчасць, як гонар за свой край. За аснову калекцыі ўзялі лён, сімвал традыцыйнага беларускага тэкстылю. Выкарыстоўваючы сучасную крапіўную нітку, далікатная крапіва выканалі арыгінальныя пякучыя аксесуары, завушніцы, кулоны, каралі ў тэхніцы ручнога пляцення. Дэкаратыўныя элементы адзення, карункавыя каўнеры, паясы, сумкі, хусткі, чокеры выканалі ў тэхніцы кручком. Наша калекцыя доказ таму, што крапіва можа быць не толькі сімвалам сялянскай працы і народных павер'яў, але і крыніцай натхнення для дызайнераў 21 стагоддзя. У нашых аксесуарах яна ператвараецца ў аберэг, у модны акцэнт, у знак экалагічнай свядомасці. У кожным пякучым лісці моц, у кожнай ніцы